Вітаю, сябры! Сёння я пакажу вам практыку, якая будзе з вамі на працягу ўсяго году і прынясе прыемныя плёны ўжо на наступныя навагоднія святы. Гэтая практыка называецца падарункі ад года. Гэта адно са шматлікіх практыкаванняў, якія дапамагаюць трымаць руку на пульсе года, каб адсочваць, як ён ідзе, а як я сябе адчуваю ў той ці іншы момант і гэтак далей. Такіх практыкаванняў вельмі шмат. Гэта і дзённікі, і практыка падзякі за дзень, і практыкі кшталту пытання дня і гэтак далей. Але я вам пакажу менавіта гэтае практыкаванне, таму што, па-першае, яно прыемнае, па-другое, яго не трэба рабіць штодня, ну і па-трэцяе, таму што яно проста прыгожа. Так, на пачатку нам спатрэбіцца нейкая прыгожая коробачка. У мяне гэта сподак з-пад кавы. Можна ўзяць шкатулку ці невялічкую скрыню. Можна яе ўпрыгожыць, і гэта асобная асалода. А потым пачынаем збіраць у сподак падарункі ад года. Нейкія асаблівыя моманты. Штосьці, што вас кранула. Нешта, аб чым вы б не хацелі забыцца. Як збіраць такія моманты? Вельмі проста. Калі нешта такое здарыцца, возьмите маленькую паперку і коротко напишите, што адбывалася. Пастаўце дату. І тады вы будете ведаць, што аднойчы быў сонечны дзень, ці вы каталіся з дзецьмі з ледзяной горкі, ці атрымалі павышэнне на працы, можа, паехалі на адпачынак, а можа, купілі сабаку і гэтак далей. У выніку за год у вас накопяцца ўспаміны. Можа, вы і забудзецеся аб гэтых падзеях, але напрыканцы 2023 абавязкова праглядзіце свае запісы і абавязкова ўспомніце. Канешне, можна выконваць гэтую практыку ўсёй сям'ёй. А можа, вы ўжо нават рабілі нешта падобнае? Тады распавядзіце ў каментарах. Ну а я дзякую вам за тое, што вы прайшлі разам са мной гэты марафон. Спадзяюся, ён быў вам карысны. Ну а мы пабачымся неўзабаве ў новых відэа, дзе будзем абмяркоўваць асновы псіхалагічных ведаў. Таму не забудзьцеся падпісацца, націснуць званочак і запрасіць сяброў таксама да нас далучыцца. Бо добрая кампанія заўсёды мае сэнс.